большасць з вас ёсць дома агрэгат, які па-беларуску называецца пральная машына. Здагадаліся, што гэта? Натуральна, гэта машына, якая мые бялізну. А вось да слова мыць мы маем таксама синонім праць. Слова гэта старадаўняе. Даўней для мыцця, а нават для выбівання бялізны падчас мыцця выкарыстоўвалі спецыяльны дэвайс, які называўся пранік. Гэта такі драўляны плоскі брусок з ручкаю. Праць гэта і ёсць выбіваць ды церці тым пранікам. Сёння ўжо і пранікаў тых няма, але ж бялізну праць трэба. Таму значэнне гэтага слова перайшло і да новага прыбора пральнай машыны. Пагадзіцеся, і там падчас прання бялізну тузае, б'е і матае. Таму працэс падобны. Як жа правільна ўжыць той дзеяслоў у асобах? Запамінайце: я пяру, ты пярэш, ён, яна пярэ, мы пяром. А слова «сціраць» таксама ўжываецца ў нашай мове. Але часцей за ўсё ў значэнні «церці нешта». Сціраць словы з дошкі, сціраць пыл з паліцы, сціраць інфармацыю з флэшкі. Карацей, сцірайце пыл са сваіх пральных машын і спяшайцеся праць бялізну. Добры дзень, шаноўнае спадарства. Зноўку ў эфіры праграма «Мова на нова». І мы, як і абяцалі, працягваем гутарку з актывістам, краязнаўцам і палітвязнем Алегам Кулешам. Прывітанне, спадар Алег. Прывітаначкі, прывітаначкі. Давно не бачыліся, цэлы тыдзень, так? Цэлы тыдзень. Дзякуй. Ну і вернемся да нашай мовы. Спадар Алег, а калі казаць пра стаўленне вось адміністрацыі месцаў пазбаўлення свабоды, то яны аднолькава ставіліся да ўсіх палітычных зняволеных, ці палітычныя зняволены беларускамоўныя яшчэ былі асаблівай такой катэгорыяй? З таго, што ты беларускамоўны, да цябе будзе яшчэ болей жорсткае стаўленне. І жорсткае стаўленне праз гэта, так? З боку ўлад бывае наадварот. Так? Мне адзін з вертухая вёў, і ён вочы ўніз увесь час апускаў вочы ўніз і потым казаў: «Мне сорамна за гэтую працу, што я так раблю». Ён разумеў, што ён парушае ўсё. Вёў мяне проста на спатканне з хазяйкай. Калі адбыўся дзень беларускай мовы і сабралі ўсіх у вялізнай зале. Там быў дзень беларускай мовы? Быў дзень беларускай за кратамі? Мовы за кратамі. Гэта парадаксальна. Як ён выглядаў? Што адбывалася? Раскажыце. Прыблізна выглядаў ён вось так. Вялізная зала. Усіх сабралі ў вялізную залу. Былы ўзначалены СІЗА, ён зараз узначальвае бібліятэку. Пачаў усім казаць, што нельга карыстацца беларускай мовай, што яна ўжо забытая, яна ўжо не вартая, гэта не зневажальна, гэта навогул бздура некая. І ўстае зэк, які там адсідзеў 20 год. Ён кажа: «А вось там хто? Вось гэты, што размаўляе па-беларуску». Ну, я падняўся, ён кажа: «Вось пакуль яны ёсць, мова не згінула». Мова таксама і ратавала мяне вельмі моцна, таму што мае рэчы былі перапісаны па-беларуску. І калі чарговыя ператрусы ўсіх пераправіраюць, што дзе ляжыць, у мне даходзіла, першым была напісана асадка, на гэтым і скончылася. Всё. Я прыходзіў, кішарцы, проста гэта кішарчык, ён казаў. Я кажу: «А ў мяне зноў не перабіралі». Ён кажа: «Так яны ж не разумеюць, што ў цябе там ляжыць». Яны проста не валодаюць цалкам беларускай мовай. Я заходзіў здаваць крывю, гадзіннік быў на руках, і я так вось выклаў, кажу: «Вам гадзіннік вам не шкодзіць?» Было дзівосна, таму што гэты медык сябе пазіцыянавала як беларускамоўная. Ось такая яна асаблівая. Кажа: «Што?» Я кажу: «Гадзіннік вам не шкодзіць?» «Які гадзіннік?» Я кажу: «А што гэта?» «Па-беларуску гэта не гадзіннік, а што?» «Часы!» «А, ну, кажу, не шкодзяць?» «Не, не шкодзяць!» «Ну, то, кажу, берыце крыві». Я толькі ведаю, што у берасцейскім СІЗА каля, вось ўжо дакладна не памятаю, альбо 5, альбо 4 тысячы кніг, і з них толькі 42 па-беларуску. У бібліятэцы? У бібліятэцы. І вам удавалася нешта там узяць? Мне давалі чытаць і па чарзе 7.
мусіць, так. І што гэта за кнігі, якая гэта літаратура? Гэта яшчэ савецкіх часоў кнігі ці нейкія новыя? Першае, гэта факсімільнае выданне Янкі Купалы 1929 года. Гэта такая рэдкая кніга, вельмі-вельмі. Я фактычна яе ўсю перапісаў сабе ў нататнік. Потым людзі на балоце, канешне, таму што ў них немае разумення, што людзі на балоце гэта вось акурат мусіць самая змагарская кніга. Канешне, я хацеў і я ведаў, што ў них ёсць каласы пад серпом тваім, мне вельмі хацелася перачытаць. Усе за гэтага не сталася, а ў калоніі проста не дайшло, таму што калі я ўзяў гэту кнігу, у мне чарада стаяла на тое, што пачытаць па-беларуску. Людзі проста прасілі: ты беларускамоўны, схадзі вазьмі гэту кнігу, дай нам пачытаць. І чыталі. І самі яны што, самі баяліся яе ўзяць, пазычыць? А ну калі ты прыходзіш у бібліятэку і на дзень беларускай мовы там стаіць кніга «Дрыгва» і напісана «Трасіна». Пераклад? Так. Я прыйшоў, першыя кнігі па-беларуску былі раскіданы па ўсёй бібліятэцы. Самі вязні, не палітычныя, таму што палітычную бібліятэку ніколі не пойдзе працаваць, таму што гэта такое. Месца стратэгічнае, так? Так, стратэгі вельмі-вельмі тёплае. Але ж самі там вязні яны зрабілі адразу дзесьці праз месяц. Ужо стаяла асобна, яны склалі цэлую паліцу беларускамоўных кніг. Вось тады я змог і сам перачытаць чарговы раз, і людзям прынесці, даць і пачытаць у капюрах АПУ, і Ігнатоўскага, і Довнар-Запольскага. То бок гэтыя кнігі, яны там існуюць. Цікава, што і ў кіпцюрах ГПУ Ляхновіча таксама там ёсць, гэта ж фактычна кніга пра катаванне такое самае, якое перажываюць цяпер людзі ў месцах зняволення. Я лічу, што проста на 2500 чалавек ім не варта трымаць перакладчыка з беларускай на рускую мову, ну а самі яны чытаць і не ўмеюць. Угу, таму яна дзесьці там гэта кніга і таму што там і зацясалася. І цётка ёсць, і Багдановіч ёсць, усё гэта даставалася, усё гэта чыталася. Ну гэта была такая асаблівая асалода. З іншымі беларускамоўнымі вязнямі як часта ўдавалася сустракацца? Ці можна было перамовіцца? Асаблівае катаванне тое, што ты ніколі не мог сустрэцца яшчэ з адным беларускамоўным. Усяляк яны стараліся гэтага не дапусціць, так? Так. Але ў простым жыцці, калі мяне людзі пачыналі размаўляць і па-беларуску, альбо карыстацца беларускімі словамі, выразамі, выказамі нашымі беларускімі пачыналі карыстацца, кнігі чыталі па-беларуску. Гэта таксама барацьба. Некаторыя рэчы тут незразумелыя, а там зрабіць вельмі цяжка. Напрыклад, на дзень волі прачытаць «Пагоню». Болей пакуль распавядаць я нічога не магу, там людзі сядзяць. Спадар Алег, я ведаю, што тут у музеі Вольнай Беларусі ў Варшаве ёсць рэчы, якія некалі належалі палітычным зняволеным. Гэта вось яны, напэўна, так? Я вам нават зараз пакажу, пачакайце. Вось, першая гісторыя, гэта наша палітвязінка. Яна даравала музею Вольнай Беларусі вось непасрэдна гэтую сукенку. Вось так непасрэдна выглядаюць нашы ўсе дзяўчаты. У калоніі жаночай. У калоніі жаночай, але гэта таксама ёсць цывільная вопратка і вопратка для працы. Строй для працы, яго в асноўным не перавозіць, таму што ну ён зусім дрэнны. Там з таго, што ёсць, ты сабе павінны знайсці, таму што табе концлагер выдае толькі адну вопратку, а іншую ты павінны знайсці сам, любым шляхам. Але вось у кожнай калоніі ёсць розныя свае ўмовы. Вось у жаночы чамусьці такая бздура ў хазяйкі зрываць вось гэтыя трохкутнікі, вось акурат бачна. І ён тут быў, і гэта вось чалавек проста ўжо ідзе на волю, стаіць. Фактычна ён ужо перад выхадам, і яшчэ раз паказваю, што палітычныя вырываюць проста. Таму мы і не зашывалі, так і аставілі. Проста зрываюць трохкутнік, каб разумелі, гэта
Позначення, до якої бригади ти долучений. Або ти тісляр, або ти шавець, або ще тобок по праці. І... А було таке, що в місцях зневолення давали такі нашивки жовті чи червоні політичним менавіто зневоленим? Ось непосередньо їх... колір Давіда. Колір Давіда, це ми так називаємо, колір Давіда. Ось тут так само місце є. А ось мужчинський строй, це так само цивільний строй. Чорний, і в некоторих колоніях використовують ще синій колір. Ось непосередньо це жовта бірка, ось, на якій позначені твої артикули і на якій позначений твій профілактичний улік. Коли ти знаходишся у СІЗА, там є два кольори, це жовтий і червоний. Я мав тільки жовтий колір, люди мали і жовтий, і червоний. Червоний – це означає супротив. І там є ще більш жорсткі умови. Навіть мій другий вірш, коли я писав, він акурат до цього чоловіка був йому присвячений. Так, тому що він йшов на спаткання, а вони переходили на вогул цілком увесь час у кайданах. Жовтенькі, вони ще у СІЗА якось ходили, там буває в кайданах, буває без кайданов, в основному без кайданов. У лагері ж всі політичні позначені от жовтим цим кольором. Ось це ось так непосередньо все і виглядає. Коли ти йдеш жовтий, то для тебе так само особисті умови. По-перше, ти йдеш тільки у першій чарді. По-друге, тебе може просто вертухай гати зупинити і почати тебе знову принижати черговий раз, допитувати, хто ти, чому, який у тебе прав улік. Коли чоловік розумний, політв'язень розумний, він буде казати і третій, і десятий, тому що їх 12 прав уліків, а вони ні халєри не розуміють самі, які гати прав уліки. А коли ти вже скажеш, що долучений до мене прав улік за екстремізм, ну тоді, а чому ти тут ідеш, хто тебе взяв на працю, чому ти не працюєш на гумі, тому що на саму шкодну роботу йдуть це політичні. Я повішу, будемо далі розмовляти. До речі, так само зараз дренне становище на пружанщині з білоруської мови. Вельми дренне становище, і знищено, фактично знищено товариство білоруської мови. Але з 20-го року так само люди самі шукали себе у білоруській мові, самі поверталися до білоруської мови, ніхто їх не примушав. Тобто, фактично, зернятка уже у глебі росте. А як виглядає ось автентична мова Пружанщини? Бо це територія, яка знаходиться між двох стихій, може навіть трьох, бо білоруська, українська, польська, це мовні території, які ось тут сутикаються на Пружанщині. Так це чи ні? Так. Тому що фактично город Пружани – це ще Полесся. Але нас ніхто не називає Полішуками. Ну, самі ви так само себе не називаєте. Чи називаєте Полішуками? Ми себе Полішуками не називаємо, хоч ми фактично Полішуки. Ми всі називаємо себе Дігтярами. Чому так? Дігтярами? Дігтяри – це та кількість населення, тоє громадство, яке живе на території Білоєрської пущі. Ага, це сама назва така? Це сама назва така, це народність така. Коли мене питалися більш докладно, я, до речі, в зоні зустрів берестейця, який казав, а я сам з Шарашова, у мене бабуля з Шарашова, і коли я її моцно зловав, вона на мене казала, дягтяр ти клятий. Тобто це така народність, і коли я тлумачу людям, хто такі дягтяри, я кажу, ну ви ж ведаєте, хто такі полюшуки, хто такі літвіни, а є ще й дягтяри. Це як калісті Єтвяги або Дайнова, тільки дягтяри існують ще й зараз. У їх своя особлива культура, своє особливе життя, замкнене життя. Там вельми шмат полонізмів, тому що у Пущі ще у 50-ті, 60-ті, навіть початок 70-х років стосунки з Польщею там у середині були. Тому що зубру ніхто не забороняв ходити туди-сюди. Де йде зубр, там іде чоловік. Ну, про це мало розповідається, але таке було. Коли повводили там у 50-ті, 60-ті років пашпорти у Совєтському Зв'язі, то навіть я ведаю, що один брат другому родному брату писав у Біловеж, мене до тебе не пускають, я не прийду кабанабі. Ну, межа пройшла праз Біловежську пушу. Межа пройшла, так, праз Біловежську пушу. А дігтяри, все... махчима, від того, що вони здобували дьогать у Біловецькій пущі, у лісі в пущі? Можливо, з того, що у них характер такий був дьогать. Ну, ось... Такі чорні? Темні? Ну, це таке відчування. Люди на цій території живуть по особку. І вони вельми такі моцні, і вони вельми гарячі, і вони спілкові.
ось по-нашому кажуть. Які? Спілкові. Спілкові? Вибухні? Так, да, вибухні. У нас кажуть спілкові. Таке файне слово. Ось. Далі йде, звісно, ще вплив білоруської мови кришечку, більше польської мови. Далі, з того, що ще у Пружанському районі починається Литва, настійна, історична, це з ріки Ясільда починається. Мені мой батько у дитинстві ще водив, коли робили нове русло цієї ріки, і він казав, настійна ріка ось там далі. І я ведаю, де це. Откуль починається ця межа? Я пам'ятаю ще більше вже у такому зрості дитюка, я якось трапив у пущу у Біловежську, і там лісник жив, з жінка була літвінка, а він був дігтяр. І лаянка поміж ними була вельми чудовна. І у Пружані зараз там кажуть, на Ружанських кажуть, там літвіни живуть. А вони на нас кажуть, гета дігтяри. Наволоч так само слово місцеве. Гета ті люди, які не обов'язково білоруси, але які приїхали на нашу територію, там сталювалися жити. Вони вже мають свою оседлость ніякою. Фактично лічать, що вони вже місцеві жихари. Але кожен пружанець прийде і скаже наволоч. То не кривдне слово, то позначальне слово, що гета чоловік прийшлий. У нас у місті можна почути, коли ти спитаєшся, як мені пройти, тобі можуть фактично по-польську сказати, іди просто. Шмат полонізму, вельми шмат. Уживання, наприклад, наших національних страв. Тому що страва пизи. І вони у нас кришку інші, але не колдуни з душами, а пизи. Це кльоцки. Кльоц. З душами. Кльоцки з душами. То у вас пизи яны? У нас пизи. Альбо колдуни, кажуть ще. Ну, більше пизи. У нас особлива бабка, літвінська бабка. Так і кажуть, літвінська бабка на укішці. У нас немає кривянки, у нас шкльондра. Я наготуюся кришку інакше, але шкльондра. Шкльондра? Так, шкльондра. Гучусненька, як риба. Ну, ось так гучить. Господар Олег, дякую великі дякую за вам. Розмову. Наступним разом, я думаю, ми спіткаємося уже у вольній і незалежній Білорусі, де теперішні політв'язні стануть билими. Магчима. І треба пам'ятати обов'язково одне. Працювати ми можемо де завгодно, а жити ми повинні на своїй Білорусі.